Што ты тут робіш? Кімасабі, ты мне патрэбны. Яны ідуць. Я адчуваю гэта. Слухай, я на пенсіі. Я шчаслівы. Мы шчаслівыя. Ты не забіваў людзей уже некалькі месяцаў. І гэта добра. Калі табе палягчэе, можаш узяць яе. Не буду яе браць. Не будешь брать меня никуда. Гэтым летом. Так? Ми-6 только что пропанаваў мне забіць цябе. Відавочна, ты нумар 1 у спісе Інтэрпола. Што ты адказала? Атрымлівайце асалоду ад жыцця, пакуль можаце. Лепшыя з ЦРУ. Ніколі не адпачываюць. Калі ласка, скажы, што ў цябе ёсць дынаміт у кішэні. Я яго зберагаю для надзвычайнай сітуацыі. Ну, гэтая сітуацыя даволі надзвычайная. Брус Уиллис, Джон Малкович, Мэри Луис Паркер, Кэтрин Зета-Джонс, Хэнк Хун Ли, Энтони Хопкинс, Хелен Миррен. Прывітанне, Фрэнк, я сумавала. Як маешся? Так, Фрэнк, як маешся? Рэд 2. Там што, чалавек у багажніку? Так.